Яшчэ нядаўна тут жылі маладыя фермеры Марозавы, але праз ціск з боку ўладаў яны вымушаныя былі з'ехаць. Чаму ж так адбылося? Мы наведалі сядзібу Марозавых на пачатку сакавіка. У гэты час гаспадар з дзецьмі ўжо з'ехаў, а гаспадыня займалася ліквідацыяй сваёй гаспадаркі. Мы стремились работать, создавать рабочие места, то есть как-то помогать в развитии инфраструктуры нашему району, но в итоге пришлось закрыться по банальной прихоти власти. Снежана і Павел Марозавы прайшлі навучанне ў бізнес-інкубатары, атрымалі ад еўразвязу грант 10 000 еўраў на развіццё сваёй гаспадаркі. На гэтыя грошы набылі трактар, роторную касілку, адкрылі фермерскую гаспадарку, а вось нашыя банкі ў крэдыце ім адмовілі. Все 3 банка, которые у нас в городе, отказали нам в кредитовании, как начинающим, на закупку молодняка мы просили. Чаму ж дзяржава не хоча падтрымліваць прыватнікаў? Былыя ж калгасы яна падтрымлівае? На думку фермера з Пастаўшчыны Владзіміра Іванковіча, калгасы дзяржава падтрымлівае, бо гэта дзяржаўная ўласнасць і дапамогу лягчэй размеркаваць паміж тымі ж дзяржаўнымі суб'ектамі гаспадарні. Озвучится цифра в 15% ВВП, которые уходят на поддержку сельского хозяйства в Республику Беларусь. Ну, наверное, там статистика у нас не врет в Беларуси. Считаем мы, допустим, на что они выделяются. На поддержку производителя крупнейшего тракторов Республики Беларусь, Минская МТЗ. Это тоже поддержка сельхозпроизводителя. На удешевление процентной ставки, это тоже поддержка сельхозпроизводителя. То есть банки получают деньги, они выделяют кредиты под меньшую ставку. Атрымоўваецца, большасць той падтрымкі асядае ў сталіцы. Колькі даходзіць да калгасаў, невядома, але, відаць, не так і шмат. Я себя не обделил? По-честному? Стрымлівае развіццё фермерства и отсутность приватной властности на землю. Ну, плюс, конечно, тут еще вопрос земли. Земля у нас государственная. У меня вот земля, она же государственная, хоть она и в пожизненном наследуемом владении находится. Суть проблемы, что она никогда моей не станет. Хотя я и вкладываю, и ухаживаю, там, и обкашиваю, и сеем. Но это больше похоже такую на привычку вредную. Кто-то курит, кто-то пьет, а мне вот интересно этим заниматься. Праблемы ў Марозавых узніклі, як толькі яны падтрымалі Святлану Ціхановскую ў выбарчай кампаніі мінулага года. Са словам Снежаны, кіраўнік Пастаўскага раёну Сергей Чэпік стаў пагражаць фермерам, што забярэ ў іх зямлю. Галоўны ж гаспадар у раёне. Больш за тое, калі фермерская сям'я пастанавіла згарнуць бізнес, чыноўнікі спагналі з іх 13% ад прыбытковага падатку і 20% падатку на дададзеную вартасць. З той сумы, якую Марозавы атрымалі як дапамогу еўразвязу. Але Снежана не шкадуе пра выбар, зроблены ў мінулым годзе. Это свобода, это мой выбор, и это уже принцип. То есть, как бы там ни было, точка невозврата была пройдена, когда я отстояла 14 часов наблюдателем и когда вывесили протокол. Вторая точка невозврата была пройдена, когда меня задержали на сутки. По той причине, что нас задержали 2, и у меня остались дома 2 детей маленьких. Міліцыянты перапужалі дзяцей, забралі ў пастарунак бацькоў. А ўсё з-за сцяга, што вісеў на падворку. Снежану абурае сітуацыя, якая склалася ў краіне. Как судят, как просто устраивают цирк. Потому что вот как осудили 2 журналисток, это вообще. Как осудили человека, который стал свидетелем убийства на 10 лет, это вообще космос. Своеасаблівы цырк мясцовыя прыхільнікі ўладаў зладзілі і ў Сіўцах. Хтось яшчэ ўзімку намаляваў бел-чырвона-белы сцяг і зрабіў надпіс на сценах сянажнай ямы. Начальство загадала замаляваць, і ўся траншея стала бел-чырвона-белая. Відаць, спадабалася гэтая бацькам, бо і цяпер яна такая стаіць. А вось разумныя людзі дзяржаве не патрэбныя, таму і выціскаюць іх за межы краіны. Умные люди в эту систему координат не совсем вписываются. И в каждом поколении так называется хорошая мутация есть. Там, как говорят ученые, 5% рождается все лучше и лучше людей. Так вот, если такими темпами будут умные люди, увеличится процентное соотношение это государства, я так понимаю, не сильно выгодно. Сапраўды, разумныя ініцыятыўныя людзі нам не патрэбны. Дурнямі ж лягчэй кіраваць. Толькі калі апошнія яшчэ самі пачынаюць кіраваць, то атрымоўваецца, самі ведаеце што. Нашы вёскі імкліва выміраюць, а цяперашняя ўлада гэтаму яшчэ і спрыяе.
калі нічого не зменіцца, то праз колькі гадоў у нас будзе пустыня ў цэнтры Еўропы. Зміцер Лупач, Белсат.